Наш телеканал пропонує бачити, як працюють гэтыя прадпрыемствы. Група журналістаў агенства «Таленавін» стварыла спецыяльны рэпартаж і стала ўладальнікам гран-пры творчага конкурсу «Развіццё экспартнага патэнцыялу Беларусі». Арганізатар спаборніцтва сярод сродкаў масавай інфармацыі Беларуская гандлёва-прамысловая палата прызнала лепшым тэматычны фільм «АТН. Ключы для бізнеса». Здымкі праходзілі 2 месяцы па ўсёй краіне. Журналісты наведалі шэраг прадпрыемства ў розных галінах вытворчасці. Самое сложное было объяснить зрителю очень сложные вещи, которыми занимается Белорусская торговая промышленная палата, простым языком. То есть это огромнейшая организация, да, которая предоставляет готовое решение для бизнеса. Если оглянуться в прошлый год, то на наших форумах было подписано контрактов белорусскими предприятиями на сумму 110 миллионов долларов на поставки белорусской продукции. Удзел у конкурсе прынялі паўсотні журналістаў і яшчэ 12 творчых калектываў. Гэта прадстаўнікі як буйных тэлекампаній, так і карэспандэнты мясцовых газет.